Доброго ранку! Усім салют! Рада вітати вас у нашому доброранку. Сьогодні, як і завсёды, ми підрихтували для вас шмат цікавого і корисного. А я сьогодні одразу після занятків іду в басейн. О, здорово! Гэта вельмі карысна для здароўя. Кася, будеш приймати уділ у споборництвах? Ні, поки що я тільки вчуся плавати. До споборництва мені ще чекати і чекати. Коли будеш шмат тренуватися, поспіхів не спотребиться чекати довго. Гэта усім спортсменам відомо. Вось бы мне не зайкой, а рыбкой быть. Я упевнена, Кася, що ти хочеш бути менавіта золотою рибкою. Было б здорово. Тільки є одна околічність, яка мене трошки спиняє. Що за околічність такая? Я вельми люблю говорить. Про гэта усе ведаюць. А коли буду рибкою, як же я змогу говорити? Хто ж мене під водою почує? І мне цікаво, ці вміють рибки розмовляти? Дівчинки, відкрию вам і усім нашим глядачам секрет. Риби – великі балбатухи. Бить такого не може. Як у їх отримлюється розмовляти під водою? Вельмі хочеться почути голос риби. Не кожну рибу можна почути, але некоторые види вельми гучные. Лесіка, можна подробязні? І ще мене цікавить, про що говорять риби. Некоторые подводные балбатухи любят спрачаться, нечто доказывать одна одной. А за чого я не спрачаюся? Наприклад, за території під водою можуть не погоджатися, які водорості смачніші, чи просто вирішати, хто пригожий. Вельмі нагадує звичайних дівчинок. Тільки некоторые рибы роблять гэта тихо, а есть такие, что гучать на усё подводное царство. Так, хочу познайомитися з гучними рибками. Калі ласка, рыба-барабулька. Яна любить переговорваться раскачистыми ударами. Коли почуєш під водою удари, будь уважливий, побач рибка-барабулька. А вось селядец робить бурбалки у воде. По гэтых бурбалках можна даведацца, у які час рыба маўчыць, а калі хоча штосьці перадаць. А хто з риб самий гучний? Думаю, сом. Самы умеюць рыпець зубами, черці плаўнікі і нават крычаць. Ух, уяўляю, што адбываецца, калі ў сома дрэнны настрой. Так лепш яму на вочы не трапляцца. Як пачне крычаць ды рыпець, усіх перапужае. А рибки, у яких нема гучних голосів, як розмовляють? Некоторые умеюць мяняць колеры тулава, рабіць розныя фігуры падчас плавання, ці могуць перадаваць інфармацыю з дапамогай розных водараў. Вивчити мову риб непросто, але вельми цікаво. Зараз же і візьмуся за справу. Не, Кася, зрабі гэта пазней. Бо зараз час глядзець мультфільм. Добре, давайте глядеть. Сябры, отгадайте, калі ласка, загадку. У яе уласны дом. І порядок в домі єсть. Хоча ходзіць, Хоче спіть. домик на спінцы стаіць. А, гэта чарапаха. Яна заўсёды носіць свой дом з сабой. У нас з Лесиком ёсць знайома чарапаха. Ой, а мяне з ёй пазнаёміце? І цябе, Ніколь, і ўсіх нашых гледачоў. Калі ласка. Сёння у нас важная миссия. Мы будем будить болотную чарапаху. Яна заснула осенью и проспала всю зиму. Сябры, вы ведаеце, што чарапахі – старажылы нашай планеты. Нашчадкі тарцілы жывуць на зямлі больш за 220 мільёнаў гадоў. Дарэчы, у Беларусі існуе толькі адзіны від чарапах – еўрапейская балотная. І яна занесена ў чырвоную кнігу. Жыве яна на палесі і зрэдку сустракаецца ў іншых мясцінах. Але мы трошки адхіліліся ад важнай справы. Чарапаха прачнулася, а зараз адпраўляецца адкладваць яйкі. Дзеля гэтага ёй трэба адшукаць утульнае месца. Яно можа быць на самым беразе
Але калі спатрэбіцца, чарапаха прапаўзе некалькі кіламетраў, разграбе ў пяску ямку і адкладзе некалькі яйкаў. Наша знаёмая чарапаха вырашыла паўсці далей ад берага, туды, дзе больш сонечных промняў. Добра, што чарапаха заўсёды носіць свой дамок на сабе. Стамілася ў дарозе, улезла пад дах, адпачнула, а потым зноў працягнула шлях. Не будзем перашкаджаць чарапасе ў такой важнай справе, як адкладванне яек. А пакуль раскажам вам самыя цікавыя факты жыцця тарціў. На спіне чарапахі цвёрды панцыр, такі ж, толькі больш плоскі, знаходзіцца і на жываце. Гэта быццам сапраўдныя даспехі. Менавіта яны і дапамагаюць абараніцца ад непрыяцеляў. Балотная чарапаха цудоўна адчувае сябе і ў вадзе, і на сушы. Зімой яна можа ўпадаць у спячку, прычым спаць можа і на зямлі, і пад вадой. У вадзе чарапаха ловіць рыб ці малькоў. Паляваць ёй дапамагае не толькі добры зрок, але і добры нюх. Ласуюцца чарапахі рыбкамі ці малькамі, а яшчэ могуць перакусіць кавалкамі водарасцей. Можам падказаць, як вызначыць, хто перад вамі, чарапаха-дзяўчынка ці чарапаха-хлопчык. Трэба уважліва паглядзець ім у вочы. Калі вочкі жоўтага колеру, перад вамі дзяўчынка. А яшчэ можна заўважыць прыгожы малюнак у вачах. Чорныя трохвугольнічкі, якія разыходзяцца сіметрычна ад зрэнкі. У самцоў вочкі карычневага адцення і ніякіх трохвугольнікаў не маюць. А вось узрост чарапахі могуць падказаць хвост і памер панцыра. У маладых асобін панцыр меншы, а хвост даўжэйшы. Дарэчы, хвост у жывёл замест руля пры плаванні. Яйкі наша знаёмая чарапаха адклала. Праз некаторы час з іх з'явяцца дзеткі. Спачатку яны будуць падрастаць на сушы, а потым пойдуць у ваду. А ёсць і такія, што адразу пабягуць плаваць. Плыўцам звычайна жадаюць лёгкай вады. Пажадаем такой жа і чарапасе. І да новых сустрэч, сяброўка! Сябры, як вы лічыце, якая хатняя жывёла самая адважная? Можа, сабака? Згодны. Ён не пусціць на парог няпрошанага госця. А я вас здзіўлю. Самы адважны – гэта кот. Да ты што? Ён, вядома, можа выпусціць кіпцюры, але гэта бывае нечаста. А як вам гісторыя, якая адбылася не так даўно у Віцебску? Кася, можна падрабязней? Калі ласка, сям'я прагульвалася ўздоўж ракі разам са сваім хатнім катом. Дыхалі вясновым паветрам. Менавіта так. Як раптам кот Кашандрык скокнуў у бок і пакаціўся з гары. Уяўляю, як напужаліся гаспадары. Праз момант коцік вярнуўся з сур'ёзнай ранай. Што ж адбылося? Аказваецца, кот Кашандрык заўважыў атрутную змяю ў траве і кінуўся на яе, каб абараніць гаспадароў. Які смелы коцік. Пасля здарэння Кашандрыка адвезлі да ветэрынара, і доктар супакоіў, што нічога страшнага з хатнім гадаванцам не здарылася, а драпіна хутка зажыве. Вось і цудоўна. А зараз клічце сваіх коцікаў да экранаў. Будзем разам глядзець мультфільм. Сябры, давайте паўторым важныя правілы перад тым, як адпраўляцца на заняткі. Правілы дарожнага руху? Чырвоны, стой, зялёны, ідзі. І яшчэ перад пераходам дарогі трэба паглядзець налева і направа. Цудоўна, што вы памятаеце пра гэтыя правілы, але я хацеў паўтарыць з вамі яшчэ адны. Гэта якія? Правілы ветлівасці. Ды ведаем мы іх. Гэтыя правілы ўсе ведаюць, але не ўсе своечасова ўспамінаюць. Давайте разам іх і паўторым. Правіла першае. Вітацца пры сустрэчы. Правіла другое. Не грубіяніць, нават калі ты злуешся. Правіла трэцяе. Гаварыць прабачце, калі гэта патрэбна. І яшчэ одно правіла. Часцей гаварыць дзякуй. Дзякуй за тое, што правялі раніцу з намі. Калі ласка, давайте глядзець яшчэ адзін ранішні мультфільм.
Надышоў час развітвацца. Цудоўнага ўсім дня! І сонечнага настрою. І давайте дамовімся пра нашу наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды, зранку У нашым добра